Ганаровае мерапрыемства, прысвечанае дню Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь, прайшло ў мастацкім музеі імя Павла Масленікава. Прадстаўнікі лепшай моладзі Магілёўшчыны з усіх раёнаў вобласці атрымалі пашпарты. Гэта выдатнікі вучобы, пераможцы прадметных алімпіяд, лаўрэаты конкурсаў, спартсмены і актывісты беларускага, расійскага, рэспубліканскага саюза моладзі. Яшчэ больш за 500 прадстаўнікоў таленавітай моладзі атрымалі пашпарты па месцы жыхарства. Мерапрыемства прайшло ў межах усебеларускай патрыятычнай акцыі «Мы грамадзяне Беларусі». Я хотел бы видеть их, первое, это патриотами своей страны. Второе, чтобы они были креативными. Третье, чтобы они дерзали. Четвертое, чтобы они ничего не боялись. Пятое, чтобы они служили своей стране, создавали семьи, чтобы они были вот свободными, полноправными гражданами.